Любоў Драздович звярнулася да Дмітрия Баско з просьбай вырашыць праблему рамонту дарогі ў мікрараёне Старая Валатава. Па графіку новае палатно павінны былі заслаць у лістападзе мінулага года, аднак рамонт перанеслі на снежень бягучага. Но 18 февраля этого года приезжает машина, выбрасывает сюда отсев вот этот вот. Позасыпали, этим трактор разровнял просто ковшом, и все, и уехал. Разморозилось, это все растаяло, и вот получилось то, что вы видите, получилось. И это вот так вот по всей улице. Дмітрый Баско поставіў задачу дарожным службам графік перагледзець і пытанне вырашыць. Уладзімір Чумакоў з Рэчыцы паскардзіўся на дрэннае ацяпленне. Другі год запар у яго доме ноччу астываюць батарэі. Па словах мужчыны, спецыялісты жыллёва-камунальнай гаспадаркі замеры тэмпературы зрабілі, але ў іх дакладнасці гаспадар кватэры сумняваецца, бо сям'я працягвае карыстацца абагравальнікамі. На яго думку, трэба даследаваць тэхнічныя характарыстыкі самой батарэі. Дмітрий Баско паабяцаў праблему вырашыць. Будут осуществлены выезды специалистов и комитета госконтроля на места для того, чтобы разобраться более детально в ситуации и принять все меры для того, чтобы законные требования граждан были удовлетворены. Таксама ў адрас Дмітрия Баско гучалі просьбы аб садзейнічанні ў працаўладкаванні, прадастаўленні арэнднага жылля, рамонце дахаў і навядзенні парадку ў вёсцы. Па ўсіх пытаннях першы намеснік старшыні КДК даў тлумачэнне, а іх вырашэнне ўзяў на асабісты кантроль.